Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук і мы абмяркоўваем падзею Беларусі за яе межамі, як звычайна са студыі Еўрарады. Ну і як мы вам ужо анансавалі, з намі на сувязі праваабаронца прававой ініцыятывы міжнародны камітэт па расследаванні катаванняў у Беларусі Вікторыя Фёдорова. Прывітанне, Вікторыя. Прывітанне, дзякуй за запрашэнне. І вам дзякуй, што адгукнуліся. Ну і як кажуць у нас, і вам дзякуй за ваш дзякуй, але тым не менш. Вікторыя, давай, можа быць, трошачку у такую агульную пакуль што тэму, перш чым мы да канкрэтыкі і вашага апошняга расследавання, якія вы выклалі і прэзентавалі менавіта вот сёння. Скажы мне, кай ласка, ўсё ж такі 24 год на двары і зараз гаварыць і працягваць расследаваць катаванні, якія былі ў жніўні, прычым на пачатку першыя дні вось жніўня 20-го года. Ці актуальна яшчэ гэтая тэма? Ну, перш за ўсё трэба адзначыць, што гэтая публікацыя і ўвогуле ўсё, што будзе адбывацца гэты тыдзень, гэта прысвечана тыдню супраць катаванню, які мы праводзім ужо ў 6-ы раз. Пачалі мы яго яшчэ ў Беларусі рабіць да таго, як здарыліся те злачынствы супраць чалавечнасці ў Беларусі пасля 20-го года. То бок для нас тэма катаванняў, забароны катаванняў і ўвогуле гэтай сістэмнай палітыкі, яна была актуальна яшчэ до тых падзей, якія адбыліся і працягваюцца адбывацца зараз. Што датычыцца таго, наколькі актуальна рабіць такія даследаванні зараз, мне здаецца, што перш за ўсё трэба гэта працягваць рабіць, таму што, на жаль, на сённяшні дзень ніводны сілавік не панёс пакарання за тыя падзеі, якія адбыліся і працягваюцца адбывацца. І гэта наша праца, яна важная да того моманту, пакуль не будуць вынесены прысуды гэтым людзям. Але другі момант, ўсё ж таки ізноўку я вяртаюся да таго нюансу, што шмат часу прайшло з падзеяў 20-го года, асабліва калі мы кажам пра кароткі вось гэты перыяд з 9 па 13 жніўня 20-го году. Вельмі шмат часу прайшло. На сёння ці лёгка знаходзіць інфармацыю сведкаў, пацярпелых, апытваць іх? Вось як змянілася магчымасці па знаходжанню інфармацыі і па размовах з людзьмі? Вот, ну давай, можа быць, пакуль это працягнем, давай, як знаходзіць інфармацыю? Ну, перш за ўсё трэба разумець, што ў нас ёсць каля 2000 сведчанняў пацярпелых увогуле за перыяд з 20-го года. І гэтыя інтэрв'ю, якія былі прааналізаваны, яны у сваёй большасці, гэта тыя інтэрв'ю, якія былі зроблены ў 20-м годзе. Гэта не так хутка апрацоўваецца, і то бок немагчыма было зрабіць усё, напрыклад, у 20-м ці ў 21-м годзе. Таму гэта паступова аналізуецца аналітыкамі нашай каманды. Мы зрабілі ўжо такія расследаванні па Фрунзенскаму, Савецкаму, Цэнтральнаму Раусу, а таксама па ЦИПу, Цэнтру ізаляцыі правапраўчальнікаў на Акрэсціна. І вось зараз мы зрабілі па Маскоўскаму Раусу. І, канешне, безумоўна, калі мы скончым працу па Раусах і па 20-му году, мы будзем рабіць такія расследаванні і па позніх часавых перыядах, і па іншых, так скажем, установах, у якіх зараз знаходзяцца палітвязні. Я вось, дарэчы, адразу прадэманструю, адкрыў сябе на планшеце сайт камітэта, і тут Тартура з Беларусі 2020.org. Можна, вот сайт, бачыце, выглядае такім чынам, але зверху, калі націснуць на такую таблеточку под назвай «Расследаванні», то тут мы трапляем на сабраныя расследаванні, якія датычныя і катаванняў у савецкім РУС і ў цэнтральным РУС,
фрунзенскім рус і атрымліваецца я хацеў задаць пытанне наконт таго наколькі сёння людзей разгаварыць лягчэй ці цяжэй чым гэта было ў 20-м ці ў 21-м годзе тому что мы с тобой раней калі гаварылі ты казала про тое что вот яшчэ былі свежыя гэтыя ўспаміны і людям цяжка было ну как бы так раскрыцца і ўсё гэта расказаць усю праўду былі нейкія такія стрымліваючыя фактары але сёння гэтыя інтэрв'ю яны працягваюцца ці не ці вы карыстаецеся тым что было запісана ў 20-21 годзе Ну большасць канешне гэта інтэрв'ю якія былі зроблены ў 20-м годзе адразу пасля таго як людзей пачалі вызваляць з раусаў і з цэнтра ізаляцыі правапарушальнікаў гэта недзе 13-14 жніўня 20-го года і па-першае мне здаецца канешне безумоўна гэта былі вельмі такія цяжкія гадзіны і дні для тых людзей якія сутыкнуліся з гвалтам але ж мне здаецца што у той час было больш надзеі на тое што гэтыя інтэрв'ю і гэтыя сведчанні яны дапамогуць прыцягнуць вінаватых да адказнасці зараз гэтай надзеі ўжо амаль няма але мне падаецца што ёсць людзі дарэчы якія нават праз 4 гады адгукаюцца на нашыя паведамленні ў сацыяльных сетках аб тым што мы шукаем сведкаў гэтых злачынстваў і яны даюць гэтае інтэрв'ю нават зараз але што цяжэй стала безумоўна гэта тое што людзям зараз цяжка апазнаць карнікаў то бок прайшло шмат часу і твары яны ну канешне значная частка тых хто быў удзельнікам гэтых падзей яны былі з схаванымі тварамі ў балаклавах у масках але некаторых людзей пацярпелыя апазнавалі зараз гэта цяжка рабіць таму што прайшло шмат часу Я звярнуся яшчэ раз на гэты падзел вот ты проект ты сказала і я показываў на сайте что ёсць асобна расследаванні по розных рус сталіцы то есть вот фрунзенскі ну і гэтак далей чаму вырашылі падзяліць по асобных русах то есть былі розныя стаўленні розны ўзровень катаванняў ці просто каб вот больш дасканала это ўсё прааналізаваць прычына падзелу Ну па-першае калі мы пачалі інтэрв'юировать пацярпелых яшчэ ў 20-м годзе нам было цяжка казаць ці было гэта рознае стаўленне ці не таму нават для нас гэта было цікава прааналізаваць ці было гэта неяк ведаеце нейкі начальнік раус сам вырашыў рабіць так ці гэта была сістэмная практыка мы не ведалі то бок мы маглі лічыць так ці іначай, але мы не малі доказаў. Зараз, калі мы ўжо прааналізавалі некалькі раусаў, трэба зазначыць, што гэта была сістэмная практыка, гэта не была практыка аднаго рауса ці аднаго начальніка, гэта была па ўсёй тэрыторыі Мінска была звычайная практыка. І, дарэчы, нам таксама вельмі цікава прааналізаваць сітуацыю ў рэгіёнах, то бок, калі мы скончым з менскімі раусамі, мы звернемся да рэгіёнаў таксама, таму што шмат людзей таксама было затрымана і ў Брэсцкім рэгіёне, і ў Гомельскай вобласці, і ў розных частках нашай краіны, і гэта будзе цікава паказаць, наколькі розная ці аднолькавая сітуацыя была ў розных месцах. Ну так, безумоўна, і гэта вельмі цікава, асабліва вось калі рэгіёны, і нават калі гэта нават больш цікава, ну, з такого акадэмічнага, навуковага, можа, вывучальнага пункту гледжання, не вялікія гарады, а можа быць сапраўды маленькія гарады, дзе, як кажуць, усе адзін аднаго ведаюць. І вось адна справа, калі разганяць мітынг прыехалі якія-небудзь амапаўцы з іншага горада, чужакі,
і тут зразумела ён там б'е, неважно каго б'е, а тут ты б'еш там ці катуеш, ці там нейкім чынам что там робіш у этих вязніцах, у пастарунках, а оказывается, что это твой сусед, ты з ім на вуліцы сустракаешься, вот і стаўленне вот некае мае значэнне ці не. Ну але я ж так разумею, пакуль адказаць мы гэта не можем. Давай, Вікторыя, звернемся до гэтага вашага расследавання датычна конкретно маскоўскага РУС. Ці вядома, хто туды трапляў, адкуль прывозілі туды людзей вось у гэты перыяд з 9 по 13 жніўня 2020 года? Ну, калі казаць увогуле, то прывозілі з розных месцаў Мінска, таму што ў гэтыя дні было вельмі шмат затрыманняў, і вось нейкага прынцыпова падзелу па раёнах не было. І, дарэчы, можна вылучыць толькі, мне здаецца, адну такую асаблівасць, гэта калі шмат людзей было дастаўлена з Рыгі, універсама Рыгі, дзе веліся такія дастаткова жорсткія бойкі паміж пратэстоўцамі і амапаўцамі. І мне здаецца, што гэта таксама было такім важным паказчыкам асаблівага гвалту, паколькі для беларускай міліцыі гэта не нешта новае, калі ёсць нейкі супраціў. Ну і якія сведчанні былі, вот у якіх умовах, з якім стаўленнем яны сутыкнуліся затрыманыя у гэтым маскоўскім РУС у гэтыя вось менавіта дні? Жорсткія катаванні, то бок, ну, у прынцыпе, калі казаць і параўноўваць з іншымі раусамі, было больш-менш аднолькавая сітуацыя, але ж ну, гэта безумоўныя жорсткія катаванні. Людзей збівалі, то бок утрымлівалі ў вельмі такіх цяжкіх умовах, па 20 чалавек у вельмі такіх малых памяшканняў. Таксама ёсць сведчанні сексуальнага гвалту ад мужчын, адзін выпадак гвалтавання дубінкай і таксама некалькі сведчанняў, калі людзі, якія былі апытаны намі, яны бачылі, каб іншых людзей гвалтавалі. Ну, канешне, калі ўжо, ведаеце, аналізаваць гэтыя тысячы сведчанняў, здаецца, што нічога новага, і неяк ужо такая практыка падобная на адзін раус, на іншы раус. Але ж увогуле, калі чытаеш гэтыя інтэрв'ю, становіцца незразумела, як у Беларусі ў 21 стагоддзі мы дайшлі до такой кропкі, што міліцыя і амапаўцы, супрацоўнікі рауса такія жорсткія катаванні прымяняюць для людзей. Але што канкрэтна можна сказаць пра жорсткія катаванні? Я, напрыклад, вось чытаю зараз ваш даклад. Ён, дарэчы, я хочу адзначыць, што пакуль што на сайце камітэта не з'явіўся, але, як кажа Вікторыя, з'явіцца цягам некалькіх гадзінаў. Там ёсць такая: у розныя дні з 9 по 13 жніўня в актавым зале адначасова знаходзілася каля 150 чалавек. Безумоўна, калі памяшканне невялікае, і там 150 чалавек, яны там знаходзяцца працяглы час, гэта ўжо катаванне. Але што яшчэ вот вы хацелі падзначыць? Дакладней, што адзначылі ў сваім дакладзе? Ну, людзей збівалі настолькі жорстка, што яны былі ўсе ў крыві, яны знаходзіліся ў крыві, таксама, канешне, як і ўвогуле па ўсёй Беларусі, асаблівай жорсткасцю ставіліся міліцыянты да тых, хто размаўляў па-беларуску, да тых, хто меў на сабе нейкія беларускія нацыянальныя сімвалы, белыя браслеты ці ленты, таксама длинныя валасы, пірсінг, апранутыя ў белую вопратку. І таксама вось цікава, што быў затрыманы адзін чалавек у медыцынскай вопратцы з медыкаментамі, і да яго асабліва жорстка ставіліся і асабліва жорстка збівалі, таму што лічылі, што ён аказвае медыцынскую дапамогу пратэстоўцам.
Яшчэ некалькі момантаў, якія вы адзначаеце, гэта датычна непаўнагадовых і людзей сталага ўзросту. Вот што тут адзначаеце? Ну, па-першае, людзі непаўнагадовыя і больш сталога ўзросту, таксама жанчыны, гэта такая асаблівая група з асаблівымі патрабаваннямі і, канешне, нават у беларускім заканадаўстве ёсць прынцыпы, якімі павінны карыстацца сілавікі ў дачыненні да гэтых людзей. Безумоўна, у гэтыя дні жніўня ніхто не глядзеў на гэтыя прынцыпы і заканадаўчыя нормы, і да гэтых людзей ставіліся з той жа жорсткасцю, як і да іншых пратэстоўцаў, не гледзячы на іх узрост і асаблівыя патрабаванні да іх. А што датычна жанчын? Таксама жанчыны адзначалі, што былі такія пагрозы сексуальнага гвалту. Ну, безумоўна, мы не маем адносна жанчын сведчанняў здзейсненага гвалту сексуальнага, але такія пагрозы, яны былі вельмі шырака распаўсюджаны. Але глядзі, вот я читаю ваш доклад, вы пишете, я просто тут уже не буду перекладать на мове оригинала: безудержные, неконтролируемые и поощряемые руководством РУВД акты унижения и издевательства над задержанными во время допросов переросли в пытки, включающие сексуальное насилие. То есть есть конкретно факты и, ну, как бы такого сексуального гвалту? Ну, у міжнароднай практыцы, па міжнародных стандартах сексуальны гвалт гэта не толькі гвалтаванне, якое там з'яўляецца злачынствам па беларускаму заканадаўству, то бок здзейснены факт згвалтавання. Гэта і больш шырокія паняцці, якія ўключаюцца у тым ліку пагрозы, вось гэтыя нейкія такія словы ў бок жанчын, якія дыскрымінуюць іх па іх гендернаму прызнаку. Глядзі, што мяне асабліва здзіўляе, і я ведаючы, што вы вельмі так педантычна ставіліся да напісання і фармулёвак і ўсяго астатняга, я так разумею, што прачытаў правільна. Я ізноўку чытаю: так, от одного из задержанных было признание факта изнасилования его в Мозырском РУВД 12 августа, еще один получал угрозы сексуального насилия, а также было описание такого насилия в отношении третьего задержанного. То есть я так разумею, что размова ідзе про мужчин. Так, гэта про мужчин. І выбачай, што гэта азначае? Якого сексуальнага гвалта ў дадзеным выпадку мы маем на ўвазе? Гэта згвалтаванне дубінкай. То бок, калі казаць, вось мы там можам вярнуцца на 3-4 гады таму, калі ў 2020 годзе пасля усіх падзеяў жніўня нейкія чыноўнікі з Міністэрства ўнутраных спраў казалі, што ніякага згвалтавання мужчын не было, таму што па беларускаму заканадаўству згвалтаваць можна толькі жанчыну. Но па міжнародных стандартах сексуальны гвалт гэта пранікнавенне не толькі палавым органам, але і іншымі прадметамі. У данным выпадку гэта дубінка. І ёсць медыцынскія доказы таго, што гэта адбывалася. Што яшчэ, вось асабіста ты, вот калі вывучала гэтыя сведчанні, на што вот ты вот звярнула ўвагу, што асабліва выклікала ў цябе, ну, можа быць, шок, можа быць нейкае непрыняццё, можа быць, ну, я не ведаю, здзіўленне тут можна казаць, не можна, но але всякае бывае. Вот на што ты асабліва звярнула ўвагу? Ну, мне здаецца, што так цяжка вылучыць нешта такое, таму што ўсё увогуле гэтая сітуацыя, якая пачалася з вечара 9 жніўня, яна выклікала абурэнне, паколькі, ну, тут
Усё пачалося з затрыманняў, то бок мы ведаем, што толькі па афіцыйным дадзеным было затрымана каля 7000 чалавек. Гэтыя людзі былі дастаўлены ў розныя раусы, некаторыя людзі былі збіты ў аўтазаках і выкінуты на вуліцу, то бок яны нават не папалі ў раусы ці ў цэнтр ізаляцыі правапарушальнікаў. І у дачыненні да тых, хто ўсё ж такі папаў і быў затрыманы, па-першае, не было ніякай законнай працэдуры першыя гэтыя 3 дні. Нейкія суды, якія адбываліся там за некалькі хвілін, выносілі незразумелыя нейкія там пастановы адміністрацыйныя, і ўвесь гэты час людзі былі падвергнуты катаванню. То бок гэта была такая рэпрэсіўная машына, якая карная і была накіравана на тое, чтобы пратэсты скончыліся. І, канешне, што мне здаецца, што зараз, калі глядзець на ўсю гэтую сітуацыю, адзінае, што мяне абураюць, гэта тое, што ніхто не панёс адказнасці. Мы до гэтага яшчэ вернемся. Давай вот я яшчэ раз звяртаючы да ўсіх, каму цікава пачытаць, паглядзець гэтыя сведчанні, гэтыя высновы, якія зрабілі хлопцы і дзяўчаты з камітэта, але на сайт, па-першае, на якім будзе выкладзена ў хуткім часе ўвесь гэты цалкам даклад. Але глядзі, там я гляжу, просто ён у мяне я яго маю ўжо адкрыты перада мной, і у вас просто кожны дзень распісаны по таких перыядах часу. Там, умоўна кажучы, вот з 16:00 по 20:00 адбывалася тое. То есть у вас атрымалася нават вось гэтыя дні з 9 числа, там колькі там это 5 дзён атрымліваецца, распісаць канкрэтна па гадзінах, што адбывалася. Так, гэта была адна з таких мэтаў гэтага расследавання. Па-першае, конечно, галоўная мэта гэта устанавіць вінаватых, то бок таких сілавікоў, якія прымалі непасрэдны удзел і кантралявалі, назіралі, нічога не рабілі, што таксама з'яўляецца злачынствам. Але ж і іншая мэта таксама сохраніць гэтую храналогію усіх гэтых падзеяў для таго, каб у будучыні, калі ўсё ж такі я спадзяюся, што будзе справядлівы суд над тымі, хто ўдзельнічаў у катаванні, каб гэта не забылася і была нарматыўная база доказаў для таго, каб вінаватыя панеслі адказнасць. Давай коротко, можа быть, пройдемся по іншых вот разделах гэтай вот публікацыі вашего доклада. Вот ёсць раздел наступствы, траўмы і пашкоджанні у затрыманых. Что там вось, что вы адзначаеце, на што звяртаеце увагу, да якіх высноваў прыходзіце па выніку гэтага раздзелу? Ну, па-першае, каб зрабіць гэты раздзел, нашымі экспертамі былі прааналізаваны медыцынскія доказы, якія былі прадстаўлены пацярпелымі, таму што шмат людзей апынуліся ў бальніцах пасля таго, як яны былі вызвалены. Шмат людзей звярнуліся да прыватных медыцынскіх цэнтраў, каб зафіксаваць гэтыя наступствы. І увогуле трэба адзначыць, што розныя былі траўмы, канешне, гематомы, гэта такое распаўсюджаная з'ява, таму што людзей збівалі. Гэта гематомы мяккіх тканак, раны, удары, вывікі, пераломы. І яны былі, таксама важна адзначыць, што паколькі збіццё адбывалася на розных этапах затрымання, то бок нават спачатку на вуліцы, потым у аўтазаках і потым у раусе, тыя удары яны наносіліся хаатычна і рознымі спецыяльнымі сродкамі ў розны момант. І рукамі, і нагамі, і дубінкамі, і, канешне, часцей за ўсё была траўмаваная задняя частка цела, гэта спіна, ногі і ягадзіцы. Яшчэ один раздзел асобы адказныя за катаванні затрыманых у маскоўскіх РУС горада Мінска. То есть фактычна мы зараз падышлі да таго, што вы конкретно
вызначылі імёны, прозвішчы тых, хто займаўся гэтымі катаваннямі у канкрэтным маскоўскім РУС. Так, калі казаць пра частку адказных, то першая частка гэта безумоўна, гэта вышэйшыя асобы, пачынаючы з Лукашэнкі, з прокуратуры, генеральнага прокурора, міністра ўнутраных справаў, начальніка гэтага РАУСа. Таксама важна адзначыць камандзіра АМАПа Балаба Дмітрия Владимировича, таму што пацярпелыя адзначалі, што ў асноўным у гэтыя дні і ў памяшканні маскоўскага РАУС АМАП працаваў. Таму менавіта Балаба нясе персанальную адказнасць за сур'ёзныя парушэнні правоў, якія здзяйсняліся супрацоўнікамі АМАПа, які яму падкантрольны. І таксама, канешне, былі ідэнтыфікаваны супрацоўнікі маскоўскага РАУСа, яны ёсць у дакладзе, таксама яны будуць на асобнай старонцы сайта, і нават мы зараз, ужо пасля таго, як будзе апублікавана гэтае расследаванне, мы ўсё роўна будзем шукаць іншых сведкаў, якія могуць пазнаць па фатаграфіях удзельнікаў катавання ў маскоўскім РАУСе, і мы яшчэ гатовыя збіраць больш і больш доказаў. Глядзі, Вераніка, ўсё ж таки мы гаворым пра канкрэтны перыяд часу з 9 по 13 жніўня. Гэта па вялікаму рахунку, колькі? Амаль працоўны тыдзень. Не мог чалавек, нават калі яны там дзяжурыць суткі праз двое, там ці як там яны там яшчэ дзяжурыць, не патрапіць, той, хто працуе, супрацоўнік маскоўскага РАУС, не патрапіць на гэты перыяд, каб ён не быў, умоўна кажучы, на працы. Калі толькі хтосьці быў у адпачынку і яго не адклікалі, што таксама дзіўна выглядае, бо ў такіх сітуацыях іх усіх адклікаюць з адпачынкаў. То есть фактычна мы гаворым пра увесь штатны склад супрацоўнікаў маскоўскага РУС у дадзеным выпадку, ці не? Можна так казаць, але ёсць некаторыя нюансы. Па-першае, калі казаць пра гэты персанальны склад, РАУС — гэта такая дастаткова вялікая структура, і там працуюць, напрыклад, ведаеце, так, пашпартны стол, так, або інспектары па справах непаўнагадовых. Яны дастаткова асобныя ад тых міліцыянтаў, якія працуюць з затрыманымі. Яны маглі займацца сваімі справамі у іншых, напрыклад, памяшканняў і ўвогуле не быць удзельнікамі гэтых падзеяў. Таксама, калі, безумоўна, у нас ёсць з розных крыніцаў гэтыя спісы, гэтыя фатаграфіі, некаторыя людзі былі ў адпачынку ў гэты час, так? То бок, канешне, спісам мы праваабаронцы, і наша мэта гэта не карная, так, не зрабіць нешта, просто апублікаваць, і прэзумпцыя невінаватасці, яна для нас таксама працуе. Я маю на ўвазе у бок міліцыянтаў. То бок тыя сілавікі, якія былі апазнаныя, яны ёсць у справаздачы з інфармацыяй са сведчанняў пацярпелых, якія казалі, што так, я бачу гэтага ці гэтую супрацоўніцу ці супрацоўніка, я бачу, што ён, напрыклад, складаў пратаколы, ён не біў людзей, але ён складаў пратаколы, бачыў людзей, якія былі збіты, і не прыняў ніякіх мераў, каб вырашыць сітуацыю, так? То бок такі чалавек, безумоўна, ён, можна казаць, што ён удзельнічаў у гэтых злачынствах. Але па спісу, увогуле, проста спісам, і казаць, што ўсе вінаваты, так не працуе. Да, я выдатна разумею. Ўсё ж таки мы людзі, якія прытрымліваюцца прававого падыхода да ўсёй гэта, да любой такой сітуацыі, прэзумпцыя невінаватасці, і гэта з таго боку выдатна ведаюць. І таму, калі браць вось зараз сітуацыю у Брэсце, калі затрымалі
тых людзей, якія пацікавіліся, што гэта за фашысцкай сімволікай людзі стаяць у Брэсце, пачалі пісаць каментары, что на бутэльку гэтых змагароў трэба садзіць, бо яны выдатна ведаюць, што калі іх затрымаюць, мы іх на бутэльку садзіць не будзем. Але вот калі б была такая рызыка, ці не прыткнулі б яны свае языкі і ўсё астатняе, каб вот была магчымасць. Але я да чаго гэта кажу, напрыклад, наша глядачка ці глядачка под нікам Ружа піша: мае пачуцці не маюць значэння, трэба казаць пра адказнасць усіх, хто па табелю працоўнага часу былі на працы. Ну вось такі падыход, такое, ну как бы не гатовы беларусы, выбачаюся, перагарнуць старонку. Ну, з аднаго боку, так, гэта добра, што ёсць такія пачуцці нават зараз, і што мы не гатовы дараваць, гэта важна. Але ж калі казаць пра адказнасць, то мне здаецца, што важна казаць пра персанальную адказнасць, і кожную сітуацыю, кожнага чалавека, кожнага супрацоўніка трэба разглядаць адносна таго, што ён здзейсняў. Калі казаць маё персанальнае бачанне сітуацыі, безумоўна, я падтрымліваю ідэю люстрацыі адносна кожнага. То бок я не лічу, што, напрыклад, ёсць нейкія суддзі ў беларускай судовай сістэме, якія нават зараз неяк не ўдзельнічаюць у палітычных працэсах. Таму што праз судовую сістэму спачатку, нават не спачатку жніўня, гэта пачалося шмат раней. Гэта пачалося нават не са старту прэзідэнцкай кампаніі, калі былі затрыманыя Барыкі і іншыя, Сергей Ціхановскі, Мікола Статкевіч, яны былі затрыманыя яшчэ да пачатку выбараў, так? Вікторыя, я тебе перапыню, но мы-то з табой ведаем, што гэта пачалося нават не ў 2010 годзе. Так. Але ж, калі казаць, вось, напрыклад, пра судовую сістэму, я не лічу, што ёсць зараз хоць адзіны суддзя у Беларусі, які мае нейкае маральнае права працягваць працаваць суддзёй у новай дэмакратычнай Беларусі. Таму што ўсе яны з'яўляюцца часткай гэтай рэпрэсіўнай сістэмы. Датычна міліцыянту такая ж сітуацыя, але гэта калі казаць толькі пра люстрацыю, то бок далейшае працягванне выканання сваіх службовых паўнамоцтваў. Але калі кажам пра крымінальную адказнасць, то тут іншая справа. Тут трэба разбірацца ў кожнай справе і глядзець, што той ці іншы чалавек, якая яго роля была ў гэтых катаваннях і іншых злачынствах, і вызначаць пакаранне на гэтай падставе. Так, на жаль, наша размова набліжаецца да завяршэння. Я хацеў бы две коротка тэмы з табой яшчэ абмеркаваць. Гэта найперш раздзел прававая кваліфікацыя дзеянняў супрацоўнікаў сілавых органаў. Вот ўсё ж таки аналіз дзеянняў, да якіх высноваў вы прыходзіце па выніку? Перш за ўсё мы прыходзім да вынікаў, што нават па беларускаму заканадаўству гэтыя дзеянні могуць быць кваліфікаваны як злачынства супраць чалавечнасці, 128 артыкул крымінальнага кодекса Беларусі. Гэта першае, так? То бок нават па нацыянальнаму заканадаўству гэтыя людзі маюць усе шансы быць прыцягнутымі да адказнасці. І другое, мы даем кваліфікацыю згодна з рымскім статутам міжнароднага крымінальнага суду, нават маючы на ўвазе тое, што Беларусь не ратыфікавала рымскі статут, але зараз, напрыклад, мы маем ужо 100% доказы з боку ААН аб тым, што ў Беларусі здзяйсняліся злачынства супраць чалавечнасці. Гэта вельмі важная фармулёўка. Гэта, па-першае, трэба падзяляць проста нарушэнні правы чалавека, што вельмі таксама вельмі дрэнна з боку дзяржавы, безумоўна. Але калі мы кажам пра злачынства супраць чалавечнасці, гэта ўжо іншы ўзровень адказнасці, гэта міжнародныя злачынствы. Можна параўнаць тое ж самае, напрыклад, як ваенныя злачынствы ва ўкраіне, якія зараз адбываюцца з боку расійскіх войскаў. І, безумоўна, гэта важная міжнародная ацэнка гэтых падзеяў у Беларусі. Ну і на завяршэнне, от глядзі, я читаю
таксама абзац: неабходныя персанальныя звесткі і іншыя дакументы маюцца ў міжнароднага камітэта по расследаванню катавання ў Беларусі, аднак у мэтах забеспячэння бяспекі крыніцаў і пацярпелых гэтыя персанальныя дадзены у расследаванні не разгалошваюцца. Вы кажаце ў дадзеным выпадку пра персанальныя дадзеныя менавіта пацярпелых, ці гэта тычыцца і па персанальных дадзеных вось выяўленых злачынцаў у пагонах? Пацярпелых перш за ўсё, але ж яшчэ трэба зазначыць, што мы спадзяемся, што ёсць сілавікі, якія пакінулі гэтую сістэму. Магчыма, яны нават ужо пакінулі тэрыторыю Беларусі, і мы гатовыя да супрацоўніцтва, калі яны могуць даць нейкую інфармацыю датычна да таго, што было ў жніўні і пасля. То бок гэтую інфармацыю мы гатовыя захоўваць, гатовыя бяспечным шляхам правесці камунікацыю і гэтую інфармацыю захаваць. І мне здаецца, для сілавікоў і ў кантэксце таго, аб чым мы размаўлялі трошкі раней, гэта пытанне, так, персанальнай адказнасці, мне здаецца, гэта будзе вельмі важна, калі гэты час прыйдзе. То бок, канешне, спачатку мы лічылі месяц, потым некалькі месяцаў, год, зараз можа гэта 5 гадоў, но гэты час прыйдзе, і час адказваць за свае дзеянні ён прыйдзе. І мне здаецца, будзе добра, калі нехта скажа, што я супрацоўнічаю з міжнародным камітэтам па расследаванню катавання і дапамог зрабіць расследаванне і высветліць сапраўдную сітуацыю. Так што, шаноўныя, можа быць, былыя супрацоўнікі, калі вы ўжо былыя, ну ці можа быць хтосьці зараз, паслухаўшы гэта ўсё, прыме для сябе правільнае рашэнне і звольніцца, калі ласка, звяртайцеся у камітэт, і яны выслухаюць, задакументуюць, і потым гэта, як кажуць, вам улічыцца. На завяршэнне пытанне ад вожыка-патрыёта. І гэта, дарэчы, вот вельмі добрае як завяршэнне і датычна і папярэдніх вашых таксама дакладаў. Ці рэагуюць на новыя факты замежныя арганізацыі, бо ў некаторых краінах адмаўляюць уцекачам у прытулку, бо у Беларусі дэмакратыі вас там ніхто пераследаваць не будзе. Вот ўсё ж таки, якая рэакцыя, і ці разлічваеце вы, што это ўсё ж таки дойдзе да заходніх краінаў, грамадства, вот эта вся інфармацыя? Канешне, мы шчыльна супрацоўнічаем з ААН. Існуе нават для Беларусі два адмысловых механізма. Першае, гэта незалежная група экспертаў, якая вось будзе ўжо працаваць 3-й год. Зараз у нейкім новым фармаце, але гэта вельмі важна, таму што, ну, калі казаць, ведаеце, браць увесь свет і ўсе праблемы, якія існуюць у свеце, то толькі каля 10 краінаў маюць такія механізмы. І другі такі механізм, гэта спецдакладчык ААН па Беларусі, па становішчы з правамі чалавека ў Беларусі, таксама ён ёсць толькі ў 12 ці ў 13 краінах, што падкрэслівае асаблівую цяжкую сітуацыю з правамі чалавека ў Беларусі. Мы супрацоўнічаем, мы дасылаем гэтыя матэрыялы, яны становяцца таксама базай да высноваў гэтых механізмаў, і ўжо потым мы выкарыстоўваем іх даклады для таго, каб размаўляць з іншымі краінамі. У першую чаргу гэта краіны, дзе больш за ўсё беларускіх уцекачоў, і гэта дапамагае паказваць усім міграцыйным установам сітуацыю, ну, рэальную сітуацыю ў Беларусі, што не трэба і немагчыма чалавека дэпартаваць, экстрадзіраваць у краіну Беларусь, паколькі яна з'яўляецца недэмакратычнай дзяржавай, і людзям пагражаюць катаванні за тыя дзеянні, якія, ну, гэта не дзеянні нават, ведаеце, гэта рэалізацыя іх правоў чалавека на мірныя сходы, на сваё меркаванне, так, і ў Беларусі за гэта можна стаць ахвярай катавання.
Ну а я хотел бы адзначыць, что спецпрадстаўніцай ААН по Беларусі спадарняй Анаіс Марын падрыхтаваны зараз чарговы даклад по сітуацыі с правамі чалавека у Беларусі. Яна бліжэйшымі днямі, наколькі я ведаю, будзе гэты свой даклад, свой аналіз прэзентаваць у ААН, і по выніку гэтых прэзентацый 8 ліпеня спадарня Анаіс Марын будзе ў студыі Еўрарадыё. Так что, калі ласка, сачыце за анонсамі, а для гэтага подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё, калі для вас гэта бяспечна. Расшэрвайце наши эфиры, каб як мага больш людзей, асабліва людзей у пагонах, да прыкладу, паслухали нашу сённяшнюю размову с праваабаронцай з прававой ініцыятывы Міжнародны камітэт по расследаванню катаванняў у Беларусі Вікторыяй Фёдоровай. А я дзякую Вікторыі за яе працу і за тое, што была з намі. Да сустрэчы і жыве Беларусь. Дзякую вялікі, жыве вечна.